Журналіст Андрэй Мялешка не змог вярнуцца дадому ў Грузію, дзе жыў з сям'ёю з 2021 года. Калі 16 верасня ён разам з дачкой вяртаўся з двухтыднёвага адпачынку, у аэрапорце Кутаісі іх без тлумачэння прычыны забралі з пашпартнага кантролю і змясцілі ў асобны пакой. Падышоў да нас супрацоўнік, спытаў, ці ёсць у нас польскія візы. Я такой, ну да, польскія візы у нас ёсць. Ну, тады вы полетите в Польшу. Я кажу, докладно в Польшу, никуда мы больше не полетим. И он каже, вы полетите в Польшу. Но коли мы убачили самолет Белавии, коли он кружился по аэропорту, было подозрение, что нас могут посадить на этот самолет. Наконт стаўлення супрацоўнікаў памежнай службы, я бы сказал, это стаўленне індиферентнае. Яны нас не заўважалі просто. Яны ніяк не каментавалі нічога, што адбываецца. Яны нічога не казалі, што з намі будзе. Я спрабаваў некалькі разоў падацца на міжнародную абарону в Грузіі. Яны проста ігнаравалі гэты адказ мой. Андрэй Мялешка, як і шматлікія беларусы, карыстаўся з магчымасці заставацца ў Грузіі цягам 1 года, абнуляцца, то бок выязджаць за мяжу і вяртацца ў краіну на чарговы год. Гэтым разам, аднак, у Грузію яго не ўпусцілі. Я не скажу, што Грузія стала маім другім домам, але мне там было комфортна, у мяне там былі сябры, у мяне там была праца, жонка, дзеці, якія хадзілі ў школу, я іх кожны дзень бачыў. Мне гэта зараз не хапае, жонкі і малодшай дачкі, старэйшая са мной. Грузіны разарвалі нашу сям'ю, і гэта вельмі ускладняецца тым, што мы не можам нармальна камунікаваць з жонкай. З малой я не магу нармальна камунікаваць, не магу спакойна вырашаць нейкія справы, все прыходзіцца вырашаць праз тэлеграм, праз нейкія сацыяльныя сеткі, праз нейкія іншыя рэчы. Што будзе далей, я не ведаю, і як я тут буду выжываць Беластоку, я таксама не ведаю. Няпаўнагадовай дачцы Андрэя гэтаксама не дазволілі уехаць у Грузію. Дачка вельмі перажывае, дачка думае пра тое, што ёй невядома колькі чакаць маці тут у Польшы. Не ведае, што будзе з навукай, тут са школай, з нейкімі садкамі. Вельмі плакала, калі даведалася, што ў бліжэйшыя некалькі месяцаў яна можа не ўбачыць маці. У Грузіі, апроч жонкі з малодшай дачкой і сяброў, у Андрэя застаўся малы бізнес. Крама з рэчамі з беларускай і украінскай нацыянальнай сімволікай. Журналіст быў актыўным удзельнікам беларускай дыяспары. Грузія рыхтуецца да бліжэйшых выбараў, якія адбудуцца ў канцы кастрычніка. І яны хочуць зрабіць краіну сцерыльнай, і яны з гэтай краіны робяць не прыязная Сакартвэла, а грузінскую ССР. Праваабаронца Роман Кісляк лічыць, што выпадак Андрэя Мялешкі ў грузінскім аэрапорце трапляе пад крытэр гвалтоўнага знікнення, калі чалавек затрыманы і ягонае месцазнаходжанне хаваецца. Журналіст яшчэ быў у аэрапорце, калі ягоным блізкім паведамілі, што самалёт з ім паляцеў. Когда назначен рейс, по расписанию рейс в Варшаву, в это же время вылетал самолет в Беларусь. И когда сказали, что он вылетел, а самолет в Варшаву не вылетел, сотни белорусов напряглись, это видно по чатам, потому что все стали переживать, все в шоке. Гвалтоўнае знікненне ёсць злачынствам супраць чалавецтва, і праваабаронца будзе дамагацца расследавання абставінаў інцыдэнту. Сам Роман Кісляк, які з 2021 года жыве ў Грузіі, у жніўні атрымаў адмову ў наданні яму статусу уцекача, маўляў, праз пагрозу дзяржаўнай бяспецы. Грузія не дала ніводнаму беларусу палітычнага прытулку альбо абароны за апошнія 4 гады, хаця ўжо было дастаткова шмат спробаў. Апошнія адмовы, напрыклад, спасылаліся на тое, што ёсць падставы даць абарону, але мы вам упілім артыкул аб нацыянальнай бяспецы, на якім, у прынцыпе, павесіць можна ўсё. Роман Кісляк пастанавіў спрачацца з рашэннем дэпартаменту міграцыі грузінскага МУС у легальным полі. Стандартный, обычный правовой путь – это обжалование в суд, что я и сделал, этого решения об отказе выдать статус беженца. И дальше, конечно, мы уже в суде будем выяснять в реальности, что это за угроза, которую я якобы представляю. Празрыстых тлумачэнняў пры адмове ў статусе уцекача або сістэматычным зацягванні разгляду такога кшталту справаў грузінскія ўлады не даюць. Праваабаронца лічыць такое трактаванне беларусаў палітычным рашэннем. Я падазраю так, каб не злаваць Лукашэнку, тым больш яны так, калі ўжо між сабой, яны так кажуць, аж навошта вам увогуле, напрыклад, гэтае бежанство. У вас тут побыт на 365 дзён. Вы можете год быць у краіне. Украінцы ўвогуле 3 гады могуць быць у краіне без выезда.
вы можете быть год, выедете, заедете, і все будзе нормально. Толькі нехта просіць палітычны прытулак, ну то калі ты дасі палітычны прытулак, то гэта ўжо будзе заява на тое, што ты падтрымліваеш гэтага, скажем так, чалавека, які ўцёк ад рэжыма. Алексей Лявончык згадвае Арменію, якая дала палітычны прытулак недзе 5 беларусам, што можна разглядаць як палітычную заяву. Когда нет четких правил, это создает очень сильное состояние плохой такой неопределенности, и люди, конечно, не могут в таком состоянии жить нормально. Когда применяют, в любой момент можно выехать и не въехать в страну, в любой момент могут аннулировать ВНЖ и как бы выдворить, пока этого еще таких кейсов не очень много. Сітуацыю з легальным статусам беларусаў у Грузіі могуць змяніць парламенцкія выбары, што маюць адбыцца неўзабаве. Калі апозіцыі, то, магчыма, гэтая практыка зменіцца, і беларусам пачнуць даваць палітычны прытулак. Пакуль жа беларусы Грузіі, у якіх заканчваецца тэрмін дзеяння пашпарта, вымушаныя пераязджаць у іншую краіну або нават рызыкаваць і ехаць рабіць дакументы ў Беларусі.